вітання, сябры! І з Новим годом! Самого цудоўнага і цёплага ранку жадаюць вам Кася, Лесик і Вара! А я сёння з самага ранку атрымала навагодні падаруначак. Яшчэ адзін? Так, ад маёй сяброўкі. І цяпер у мяне вялікая навагодняя калекцыя сюрпрызаў. Думаю, гэтым можа пахваліцца кожны. Упэўнены, што і вы, сябры, знайшлі пад ёлачкай тое, аб чым марылі. Моя мара здзейснілася. А я ў гэтым годзе атрымала падарункаў больш, чым у мінулым. Вось і цудоўна. А вы ведаеце, што ўсе мы ў навагоднюю ноч крыху падраслі? Ты упэўнены? Яшчэ як! Мы і падраслі і сталі трошачкі старэйшымі. Трэба праверыць. Здаецца, што я, якая была, такой і засталася. Так. Ну вось, Кася, у мінулым годзе ты была ніжэйшая. А можа, Кася на дыбачкі стала? Кася, ты не стаяла на дыбачках, калі я табе рост мерыла? Не, я не на дыбачкі не становілася і не падскоквала. Вось, атрымліваецца, што тэорыя Лесіка працуе. А яшчэ ў навагоднюю ноч здзяйсняюцца ўсе жаданні. А ў вас усё збылося? Ой, у мяне пакуль што не. Гэта значыць, што Новы год няправільны. Кася, Новы год не можа быць няправільным. Лесик, ты упэўнены? На ўсе 100. Трэба толькі пачакаць. І колькі? До конца года. Гэта ж так доўга. Што тут доўгага? Усяго 364 дні ці 8736 гадзін. Ці ў хвілінах гэта будзе... У хвілінах не трэба. Гэта вельмі доўга атрымліваецца. Давайте чакаць разам, так весялей. А я прапаную пачакаць з усімі гледачамі добраранка. Сябры, вы згодныя? Яны згодныя. А вось навагодняга мультфільма чакаць не трэба. Ён пачнецца зараз жа. А я прынесла падарункі ад нашых гледачоў. Для кожнага з нас? Так, для Касі музычны інструмент ад Федотавай Сабіны. Ой, дзякуй, Сабінка. Для Лесіка малюнкі і задача ад Сашы Козлова. О, гледачы ведаюць, які падарунак для мяне зрабіць. Дзякуй. А для цябе, Варачка, ёсць падарунак. Так, для мяне асабісты ліст. Вось ён. Здорова! А мне задачку Саша Козлов у складаным трохвугольніку напісаў. Ты глядзі, матэматыка паўсюль. А пра што задача? Пра кексы. Вельмі смачная. Абажаю кексы. Не-не-не-не-не. А я ўсё люблю. І прапаную рашыць гэтую задачку разам. Ой, не ведаю, ці справімся мы. Разам справімся. Я чытаю умову. Было 15 кексаў. Ага. Кася з'ела 9. Што? Кася? Кася ніколі не можа з'есці столькі кексаў адразу. Касюшка, ну гэта ж задача. У ёй усё можа быць. Ну ж не. Няхай Лесик гэтыя кексы ў задачы з'ядае, а я сваю фігуру і зубкі сапсаваць не хачу. Лесик, перачытвай умову. Цяпер ты будзеш есці кексы. А давайте уявім, што мы частуемся кексамі разам. Вось такі варыянт мне больш падабаецца. Тады чытаю. Ага. Было 15 навагодніх кексаў. Кася, Лесик і Вара з'елі 9. І трэба даведацца, колькі засталася. Хто добра умее лічыць, падказвайце адказ. О, я чую, што гавораць нашы гледачы. І гэта 6 кексаў. А 6 кексаў цудоўна можна падзяліць паміж намі. І колькі кожны атрымае? Няхай адказ дадуць нашы гледачы разумнікі. А зараз давайте разгадаем рэбус, які таксама даслаў Саша Козлов з Гомеля. Хто разбярэцца? Якое слово зашифравана на малюнку? Под
Гэты адказ трэба хуценька адкінуць як мага далей. А чаму? Таму што зараз самая вясёлая і святочная раніца. І спаць ніяк нельга. Кася, а покажешь свой подарунок? Вядома, глядзіце. Малюнок от Сабины Федотовой з агрогородка Крапивна Аршанского района Витебской области. Сабіна – наша пастаянная глядачка і не першы раз удзельнічае ў конкурсах. Сабиночка віншуе нас з Новым годом и рассказывая, что стала займаться на скрипцы. Свою скрипочку яна и намалявала. И я играю на скрипце. Гэта вельмі прыгожы інструмент, і ўсім раю навучыцца на ім іграць. А я запрашаю ўсіх схадзіць на скрипічны канцэрт. Гэта цудоўны занятак падчас канікул. Варачка, а хто табе напісаў ліст? Гэта цудоўны ліст з малюнкамі ад Дашы. Толькі прабачце, там сакрэцікі. Таму я пакуль пачытаю, а вы мультик паглядзіце. Варачка, ты зарадку робіш? Так, снежную, і прапаную ўсім далучацца. Будзем хутка-хутка лавіць сняжынкі? А чаму не? Спачатку ловім сняжынкі, а потым лепім снежкі і кідаем далёка-далёка. Мы можам і вельмі вялікіх снегавікоў наляпіць. Ага. А хто ведае, чаму у снегавікоў нос з морквай? Таму што ён доўгі і здалёк бачны. Ці таму, што морква вельмі карысная гародніна. І ты хочаш сказаць, што снегавікі адкусваюць па кавалачку? А чаму не? Гэта ж такая смакота. А хто мне падкажа, якія ў моркве ёсць вітаміны? А няхай на гэта пытанне адкажуць нашы гледачы. Пра моркву ўсе ведаюць. У ёй знаходзіцца вітамін А. Першы ў карысным алфавіце. Лесік, мы ж дамовіліся. Гледачам пытанне. Ну добра, прабачце. А ў якіх яшчэ прадуктах хаваецца вітамін А? Прапаную і на гэтае пытанне нашым гледачам адказаць. Сябры, падумайце, дзе хаваецца вітамін А і чаму ён такі карысны? А самыя маленькія могуць папрасіць дапамогі ў бацькоў. А яшчэ адкажыце, хто з вас не любіць ласавацца стравамі з вітамінам А? Няма такіх! Паабяцайце, што сёння кожны з'есць па адной моркве. Можаце зараз жа папрасіць бацькоў даць вам гэту салодкую гародніну. І можна яе грызці і наш ранішні мультик глядзець. Сябры, а зараз у мяне для вас заданне. Калі ласка, паглядзіце уважліва на сваю новогоднюю ёлачку. А мы з Варачкай паглядзім на нашу. У нас вельмі цудоўная ёлачка. А цяпер слухайце маё заданне. Намалюйте свою ёлачку і раскажыце, якімі цацкамі вы яе упрыгожылі. А можа, якія-небудзь упрыгажэнні вы зрабілі сваімі рукамі? Пра ўсё раскажыце нам. Якраз на канікулах будзе многа вольнага часу. Можна і малюнак зрабіць. А куды яго дасылаць? Памятаеце? Наш адрас у Новым годзе не змяніўся. 220 114, город Мінск, вуліцу Макаёнка 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. І яшчэ адна парада для ўсіх нашых гледачоў. Калі ласка, менш сядзіце дома, а больш гуляйце на свежым паветры. Ну гэта ж і канікулы. Толькі не забывайцеся на цёплыя шапкі, шалікі і рукавічкі. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку У нашым добраранку! Не праспіце!